+2, +7 градусаў у дзень прагназуюць сіноптыкі на Магілёўшчыне ў суботу. Будзе воблачна, часам дождж, зусім не лютае надвор'е. Толькі што моцны вецер да 18 метраў за секунду. Па інфармацыі Абалгідрамету, надвор'е будзе вызначаць вобласць павышанага атмасфернага ціску. Бліжэйшыя дні будуць таксама з даволі лагодным зімовым надвор'ем. У нядзелю, па словах сіноптыкаў, невялікае зніжэнне тэмпературнага фону. Дзённы слупок тэрмометра чакаецца на ўзроўні -2 +3 градусаў. Але потым да сярэдзіны наступнага тыдня тэмпература зноў пачне расці. Чакаецца ад 0 да +5 градусаў у дзень. І штодня кароткачасовыя ападкі, дождж ці мокры снег.